Добрый дзень, паважаныя сябры. Працягваем вывучаць гісторыю Беларусі. Тэма ўрока ад батлейкі да паланеза. План нашай размовы. У 16 стагоддзі людзі пачалі ствараць невялікія тэатры. Адным з такіх тэатраў быў народны лялечны тэатр «Батлейка». Для паказаў батлейкі рабілі двухпавярховую скрынку з дзверцамі. Батлеечнік рухаў лялькі, вымаўляў за іх словы. Лялькі вырабляліся з дрэва, з тканіны, каляровай паперы, валасы, бровы і вусы рабілі з лёну і аўчыны. Вопратку для лялек шылі з тканіны. У якасці галоўных герояў выступалі баба, цар, анёл, мужик, коза, мядзведь і іншыя героі былі. Тых, каго ніколі не шанавалі ў народзе, гультая, злодзея, хітрага гандляра, заўжды высмейвалі. Затое з сімпатыяй успрымаўся гледачамі вобраз працавітага селяніна. Батлеечнікі вандравалі па ўсёй краіне. Іх сустракалі як самых дарагіх гасцей. Асабліва радаваліся дзеці, бо ў лялечным тэатры было шмат таямнічага. Тэатры існавалі і ў школах. У горадзе Полацку пры адным з манастыроў манах-настаўнік Сімеон стварыў школьны тэатр, а праз некалькі гадоў ён быў запрошаны ў Маскву, дзе стаў настаўнікам царскіх дзяцей. Самога Сімеона ў Маскве пачалі называць Полацкім. Тут ён адкрыў друкарню. Першай друкаванай кнігай стаў буквар, які ён склаў сам. З яго ўдзелам пры двары рускага цара быў створаны прыдворны тэатр. А зараз папрацуйце з картай. Тэатры ўзнікалі ў замках і палацах заможных людзей. Адным з такіх тэатраў стаў тэатр Радзівіла ў Нясвіжы, які ўмяшчаў каля 2000 гледачоў. Шырокую вядомасць набыў таксама слонімскі тэатр Міхаіла Казіміра Агінскага. Папрацуйце з картай. У канцы 18 стагоддзя тэрыторыю Рэчы Паспалітай разам з беларускімі землямі падзялілі іншыя краіны. Беларускія землі былі ўключаны ў склад Расіі. А на пачатку 19 стагоддзя пляменнік Міхаіла Казіміра Агінскага Міхаіл Клеафас Агінскі напісаў славуты музычны твор. Гэты твор паланез «Развітанне з радзімай». Абавязкова знайдзіце на Ютубе і праслухайце яго. Нават і сёння паланез вельмі папулярны і чаруе сваёй прыгажосцю сучасных слухачоў. Дзякуй за ўвагу. Да пабачэння!